эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Наталья Вайнарович. Вітаю вас. У Міжнародны дзень абароны дзяцей у Віцебскай вобласці адчынілі дзверы два дзіцячыя дамы сямейнага тыпу. Адзін у гарадку, другі у аграгарадку Мазалава Віцебскага района. Вялікую сям'ю Пісейскіх з наваселлем павіншавала Юлія Устінова. Ля Мазалаўскай сярэдняй школы шумна і шматлюдна, многа гасцей. Нагода двойное свята. Міжнародны дзень абароны дзяцей і наваселля. Ключы ад новенькага двухпавярховага катэджа атрымала вялікая дружная сям'я Пісецкіх. Мы надеемся, что этот дом будет для них уютным, светлым, что все условия, которые там созданы, им понравятся, дети будут в нем счастливы, и эта семья пойдет по жизни с хорошим настроением, в хороших условиях. Дом пабудавалі з прыцягненнем спонсарскіх сродкаў, каля 2 мільярдаў рублёў. Яшчэ 1 мільярд выдаткаваны з дзяржбюджэту. А уладкаванне памяшканняў у 5-пакаёвым катэджы удалося правесці дзякуючы дабрачыннай акцыі, абвешчанай раённай арганізацыяй «Белая Русь». Людзі сабралі больш за 50 мільёнаў, а мясцовая гаспадарка дапамагла пасадзіць пладова-ягадны сад на прысядзібным участку. Пусть в этом доме живут вместе с нами счастье, удача, тепло и любовь. Двое старэйшых дзяцей Вольгі і Алексея Пісецкіх ужо дарослыя і жывуць самастойна. Акрамя іх, зараз у бацькоў-выхавацеляў 6 дзяцей, 5 з іх прыёмныя, калі афіцыйна. Для бацькоў же яны ўсе свае, родныя. Своих мальчишек, своих детей я хочу научить только труду. Это прежде всего это жизненная необходимость для любого ребенка подрастающего. И любви, конечно. Принципы жизненные, да. И, конечно, любви. Должна по линии жизни идти любовь. Она должна стоять на первом месте. Во всем и везде. Нікіта, Ян, Настя, Люда, Юля і Аліна. Цяпер у кожнага ёсць свой куток у бязмежных сэрцах матулі і бацькі і ў вялікім доме. З'явіліся і новыя абавязкі. Я за цветы отвечаю. Люда за уборку в доме. Настя за пол, чтобы был постоянно чистый. У Алины и Юли пока еще нету никаких обязанностей. Гэта 4-й дзіцячы дом сямейнага тыпу ў Віцебскім раёне. Такія дамы будуюцца па праграме дэмаграфічнай бяспекі, а раней дзейнічала дзяржпраграма «Дзеці Беларусі». Дзякуючы гэтаму у рэгіёне існуе 30 дамоў для сем'яў, якія выхоўваюць дзяцей-сірот. Каждый ребенок мечтает о семье. Каждый ребенок хочет быть любимым. И для ребенка вообще очень важно быть в безопасности. Очень важно, чтобы о нем заботились, его любили и принимали таким, какой он есть. Зараз развіваюцца розныя формы замяшчальнага бацькоўства. Паступова скарачаецца колькасць дзяцей, якія засталіся без апекі бацькоў. Магчыма, некалі неабходнасць у будаўніцтве такіх аб'ектаў зусім адпадзе, бо ў кожнага дзіця будзе свая сям'я. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны Віцебскі раён. Сяно актыўна рыхтуецца да свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2016. У райцэнтры плануецца будаўніцтва, рэканструкцыі, капітальны рамонт больш як 180 аб'ектаў. Толькі з абласнога бюджэту на гэтай мэты выдзяляецца 150 мільярдаў рублёў. Астатнія 30 мільярдаў сродкі мясцовых прадпрыемстваў і арганізацый. Сярод асноўных аб'ектаў рэканструкцыя цэнтральнай плошчы горада з прылеглай тэрыторыі. Месцы, дзе будуць праходзіць асноўныя ўрачыстасці. Плануецца з нуля ўзвесці будынак ЗАГСа, а таксама правесці маштабную рэканструкцыю фізкультурна-аздараўленчага комплексу. Реконструкция площади было 30 миллиардов денежных средств. Значит, по итогам торгов 20 миллиардов. Вот, выделено бюджетных средств 13 миллиардов. То есть недостаток 7 миллиардов на сегодняшний день. Значит, этот вопрос поставлен на облсполкоме. Вот, и я думаю, что будут изысканы финансовые средства для того, чтобы завершить полностью этот объект в полном составе. Он состоит из 7 очередей. Это денежные средства сегодня хватает на 3 очереди. Значит, строительство ЗАГСа – это новый объект. На него предусмотрено порядка 3 миллиарда 400 миллионов рублей. Вот. И реконструкция физкультурно-оздоровительного комплекса. На облсполкоме тоже поставлен вопрос. Сегодня недостаток денежных средств по физкультурно-оздоровительному комплексу порядка 10 миллиардов. Если взять по всем объектам, это порядка 17 миллиардов рублей.
Больш за 30 дамоў жылога фонду падлягае капітальнаму рамонту, а 55 шматпавярховак адрамантуюць часткова. Прывядуць у парадак дваровай тэрыторыі, вуліцы, паркі і сферы. Для арганізацыі будаўнічых і рамонтных работ будуць задзейнічаны ў асноўным віцебскія арганізацыі, якія выйгралі тэндар. Сёлета на Віцебшчыне будуць адкрыты 143 зоны масавага адпачынку на водных аб'ектах. Адказныя за іх добраўпарадкаванне прадпрыемствы і арганізацыі на працягу ўсяго летняга сезону абавязаны забяспечыць пэўны камфорт і зручнасці для адпачываючых. Ці ўсё ўдаецца зрабіць належным чынам, пацікавілася Інна Кірыенкава. Час купальнага сезона яшчэ не наступіў, а аматары адпачынку на прыродзе ўжо цягнуцца да вадаёмаў. На рацэ Віцьба, што ў цэнтры горада, летам няма дзе і яблыку ўпасці, асабліва ў выхадныя дні. Яно і ў будні жадаючых завітаць сюды пасля працоўнага дня хоць адбаўляй. Улюбёнае месца адпачынку гараджан мяняецца літаральна на вачах. Хутка тут запрацуюць дзіцячыя горкі, пункт праката, гандлёвыя аб'екты. І бераг ракі Віцьба загамоніць дзіцячымі галасамі. Толькі ў абласным цэнтры сёлета адкрыюцца 7 зон масавага адпачынку на водных аб'ектах. Усе яны ўжо гатовы прымаць адпачываючых. Арганізатары загадзя паклапаціліся, каб і ў гэтым годзе не расчараваць гараджан і гасцей горада. Ствараюць неабходны камфорт і зручнасці. Абавязаны бліз вадаёмаў забяспечыць наяўнасць урнаў для смецця, лавачак, альтанак, грамадскіх туалетаў, стаянак для аўтамабіляў і інфармацыйных знакаў. Единственное пожелание, но я думаю, что это всех мам пожелание по поводу детской площадки. Как бы она здесь отсутствует. Гуляем на волейбольном поле. Поэтому вот это единственное. А так все хорошо. Здесь, в принципе, мне кажется, все есть, если дальше не идти, не смотреть куда-то дальше. Дальше уже не так. В центре самое то. Все зоны массового отдыха закреплены за государственным предприятием «Зеленохоз». Вот. И, конечно, хотелось бы, чтобы они почаще отслеживали по наведению порядка здесь, своевременно окашивали, следили за порядком, своевременно производили уборку зон массового отдыха, устанавливали количество определенное контейнеров, урн. Пэўную адказнасць за чысціню ля вадаёмаў будуць несці і самі адпачываючыя. І, як паказвае практыка, найбольш дзейсная мера ў барацьбе з парушэннямі прыродаахоўнага заканадаўства – пакаранне рублём. Нельзя производить мойку автотранспорта в водоохранных зонах, а водоохранные зоны, для справочки, это 500 метров от водного объекта. А остановка автотранспорта запрещена ближе 30 метров от уреза воды. За нарушение, согласно Кодекса об административных правонарушениях, полагается штраф до 10 базовых величин. Навесці парадак і стварыць камфортныя умовы для адпачываючых – гэта толькі палова справы. Галоўнае – забяспечыць іх на працягу ўсяго сезона. Інна Кірыенкава, Кірыл Кайзберг, навіны Віцебск. Культурнае супрацоўніцтва Беларусі і Латвіі. Віцебская абласная бібліятэка сустракала гасцей з краіны-суседкі. Латышская дэлегацыя прыехала ў абласны цэнтр з прэзентацыяй літаратуры па мастацтву і культуры свайго краю. Гэта першы візіт прадстаўнікоў бібліятэчнай справы Латвіі. Важны аспект сустрэчы – абмен вопытам. Таксама кіраўнік дэлегацыі адзначыла і неабходнасць супрацоўніцтва паміж бібліятэкамі нашых краін. Я думаю, что мы заключим меморандум сотрудничества. Нас, например, очень интересует история латышей в Витебске. И я знаю, что есть люди, которые в Витебске это уже исследуют. И областная библиотека тоже могла помочь посмотреть источники, которые связаны с латышами. Это нас очень-очень интересует. Обмен книгами – это как-то передать свою историю, свои знания друг другу. И я думаю, что это очень важно для настоящего момента. Основная тематика подаренной литературы – это, конечно, то, что касается культуры и искусства. Это многотомные издания «Латышские народные песни», репринтное издание дореволюционное, это издание 70-х, 80-х лет прошлого века. Это, можно сказать, современные латышские народные песни, а также есть литература, издания по археологии, истории, этнографии, культуре. Латвійская дэлегацыя падарыла Віцебскай абласной бібліятэцы 57 асобнікаў кніг. Сярод іх 2 рарытэтных выданні дарэвалюцыйных часоў. Усе яны будуць аформлены ў сектары замежнай літаратуры. А зараз агляд друкаваных сродкаў масавай інфармацыі. Якія матэрыялы падрыхтавалі журналісты віцебскіх весцей і віцебічаў для нумароў за чацвер 2 чэрвеня.
У Аршанскім раёне дадзены старт будаўніцтву першага ў Беларусі мультымадальнага прамыслова-лагістычнага комплексу Балбасава. Ён будзе ўключаць лагістычную і індустрыяльную зоны з аэрадромам, чыгункай і міжнароднымі транспартнымі магістралямі. Падрабязнасці ў віцебскіх весцях пад рубрыкай «Інвестыцыі». Як на сцэне летняга амфітэатра ў Віцебску прайшлі тэатралізаваныя праграмы, прысвечаныя заканчэнню вучэбнага года і апошняму званку для выпускнікоў, расказвае артыкул «Ветра зімары». Шэраг значных аналітычных і рэпартажных матэрыялаў прапануе сваім чытачам газета «Віцебічы». Гарадскі дэпутацкі корпус на чарговым пасяджэнні разгледзеў пытанні падрыхтоўкі Віцебска да юбілейнага міжнароднага форуму мастацтву «Славянскі базар у Віцебску». Камітэт дзяржкантролю па Віцебскай вобласці праверыў працу транспартных арганізацый Віцебшчыны. Справаздача друкуецца пад назвай «Наступны прыпынак». Роўна месяц застаўся да дэнамінацыі, і журналісты Віцебічаў зноў звяртаюцца да гэтай тэмы. Адказы на важныя пытанні па гэтай тэме тлумачацца ў матэрыяле пад назвай «Адкідваем 4 нулі». У свежым нумары выдання таксама слушныя парады для дачнікаў, а рэцэптамі здаровага харчавання з чытачамі дзеліцца вядомая беларуская спявачка Ірына Дарафеева. Сапраўдным святам музычнага майстэрства стаў канцэрт аркестра рускіх народных інструментаў Магілёўскай абласной філармоніі пад кіраўніцтвам Мікалая Алданова і вядучых салістаў Расіі Кацярыны Мачаловай і Андрэя Гарбачова. Уражаннямі дзеліцца Святлана Макаева. Актавая зала музычнага каледжа імя Салерцінскага была цалкам запоўнена. Імёны вядомых выканаўцаў не маглі не прыцягнуць увагу прыхільнікаў інструментальнай музыкі. Аркестр пад кіраўніцтвам заслужанага дзеяча мастацтва Рэспублікі Беларусь Мікалая Алданова сёння лічыцца адным з лепшых на постсавецкай прасторы. Рад приезжать к вам, потому что чистый, ухоженный, благородный город. Ну, естественно, что публика тоже, конечно, впитывает вот эту культуру, и здесь публика тоже особая. Сапраўдным падарункам для гледачоў і самой Кацярыны Мачаловай стаў чарговы прыезд у Віцебск. Яна выпускніца гэтага вучылішча. Стала лаўрэатам усерасійскіх і міжнародных конкурсаў, аспірант і выкладчык Расійскай акадэміі музыкі імя Гнесіных. Сёння Кацярыну лічаць новай зоркай Расіі. Я здесь получила замечательную школу, замечательную такую основу, на которой я уже могла дальше развиваться. Большое спасибо, конечно, моим педагогам, Любови Петровне Татарис и Ирине Геннадьевне Грецкой, всем, кто меня здесь учил. Вот. И меня просто переполняют сейчас чувства, конечно. Балалайчнік Андрэй Гарбачоў даў больш за 100 канцэртаў по ўсяму свету. Выступаў перад каралевай Англіі Елізаветай II, прэзідэнтамі Швейцарыі, Фінляндыі, Расіі. Яго віртуознае выкананне прызнана на розных узроўнях. В сочетании с Могилевским оркестром русских народных инструментов под управлением Николая Михайловича Алданова для нас вдвойне приятно работать с этим коллективом, поскольку не так много даже в России, казалось бы, огромная страна, но не так много вот таких коллективов, которые способны сыграть столь сложную программу, которая будет представлена сегодня. У праграме Андрэя Гарбачова творы Михаіла Бронера, які ўваходзяць у дзесятку самых выконваемых сярод сучасных кампазітараў. Бронер – аўтар больш за 250 твораў розных жанраў. Ён упершыню ў Віцебску, а вось яго маці і бабуля жылі тут до войны. Так вот сложилась жизнь, и я никогда здесь не был, поэтому мне ужасно хотелось здесь оказаться, и мне очень приятно, что премьера моего сочинения состоится именно здесь. Пасля сусветнай прэм'еры твора «6 імгненняў шчасця вясны папялушкі» аўтар вырашыў разам з таленавітымі выканаўцамі прадставіць твор і ў Віцебску, даставіўшы асалоду шматлікім аматарам інструментальнай музыкі. Святлана Макаева, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюся. Партнёр прагнозу надвор'я – кампанія «Макдональдс». Шчасце паўсюль, дзе ёсць Хэппі Міл. Адкрывай, весяліся, вывучай. Встречай любимых героев Angry Birds в Happy Meal! Запускай веселье! Подробности о коллекции и новой игре Angry Birds Action на mcdonalds.by. У бліжэйшыя суткі па вобласці чакаецца пераменная воблачнасць без ападкаў. Вецер паўднёва-ўсходні 4,9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу +8-13, днём +20-25.
У Витебску пераменная воблачнасць без ападкаў. Тэмпература паветра ноччу +9-11, днём +20-22.